Беларуская мова з ліхтарыкам. Восень па-беларуску. Да нас завітала восень. Сябры, вам падабаецца гэтая прыгожая пара? Мяне завуць Яраслава, і сёння мы будзем разам апісваць восень па-беларуску. Зірні ў акно. Дрэвы апрануліся ў рознакаляровыя ўбранні. Лісце чырванее і ападае. Ночі робяцца халаднейшымі. Раніцай хочацца апрануцца цяплей. А за вокнамі самотна шапаціць ціхі імжысты дожджык. Расліны, насякомыя і нават некаторыя жывёлы рыхтуюцца да зімовай спячкі. Птушкі адлятаюць у вырай. Сябры, вам падабаецца восень? Не, я не люблю дождж і халодны вецер. А я люблю восень за яе прыгажосць і ўраджай грыбоў. А мне падабаецца восеньская гародніна, гарбузы, бульба, морква, бурачкі. Націсні на паўзу і раскажы, ці падабаецца табе восень? Чаму? Малайчына! А вы памятаеце, як называюцца восеньскія месяцы? Месяцы восені маюць вельмі красамоўныя назвы. Верасень, кастрычнік, лістапад. Верасень. У гэтым месяцы пачынае красаваць прыгожая расліна верас. Кастрычнік. У гэты час апрацоўваюць лён, а пасля яго застаецца кастрыца. Лістапад. З дрэваў ападае апошняе лісце. Давай паспрабуем апісаць восень. Якія прыметнікі нам спатрэбяцца? Прачытай усе словы. Восень можа быць рознакаляровая, чароўная, прыгожая, сумная, вясёлая, халодная, залатая, гарачая, пахмурная. Але яна не можа быць разумная, смелая ці воўчая. Што робяць увосень пералётныя птушкі? Прачытай. Так, пералётныя птушкі адлятаюць у вырай. Але яны не рыхтуюцца да спячкі і не будуюць гнёзды. Як мяняецца надвор'е увосень? Лісце на дрэвах мяняе свой колер, зямля агаляецца і астывае, прыходзяць халодныя дажджы, але паветра не робіцца гарачым. Чым займаюцца людзі ўвосень? Прачытай. Людзі збіраюць ураджай, ходзяць у грыбы, ладзяць восеньскія кірмашы, адзначаюць дзяды і п'юць гарачы шакалад. Але ўвосень не святкуюць каляды. Якія жывёлы рыхтуюцца да спячкі? Паглядзі уважліва. Гэта мядзведзі, яноты, вожыкі, жабкі, чарапахі і кажаны. Вавёрка і воўк не рыхтуюцца да спячкі. Калі ты запішаш адказы на ўсе пытанні, атрымаецца прыгожае апавяданне пра восень. Чароўная восень. Надышла прыгожая сумная пара. Пералётныя птушкі адлятаюць у вырай.
Лісце на дрэвах мяняе свой колер. Зямля астывае. Людзі збіраюць ураджай і ладзяць восеньскія кірмашы. Мы з татам ходзім у грыбы. Мядзведзі, яноты, вожыкі, жабкі, змеі ды кажаны рыхтуюцца да зімовай спячкі. А вавёркі назапашваюць арэхі ды ягады. Восеньскія словы. Паглядзі на філворд і знайдзі на ім восеньскія словы. Табе дапамогуць малюнкі. Што атрымалася? Верасень, кастрычнік, лістапад, гарбуз, парасон, бульба, ветер, кірмаш, грыбы, вопратка, хмары, кветкі. Дзякуй вялікі. Вясёлай вам восені, сябры! Беларуская мова з ліхтарыкам.